фізічнага, патрэбныя ласкі за сем'і Барташевіч, Ільюшчэнка, Мікуліч, за сям'ю Матрош, Данута, Міхаіл, Вольга, Баярчук Сабіна, за сям'ю Павар, Таццяна, Сяргей, Мілана, патрэбныя ласкі для Чапскага Віктара і Станіславы, Капчук Марыны і Веранікі, Бучко Валер'яна, Алены, Ігара, Кацярыны, Арцёма, Бухліцкага Дзмітрыя. Молімся за Іру, Цімура, Івана, Кос Іру. Молімся за Уладзіслава, Ядвігу, Святлану, Надзею, Вікторыю, Арцёма, Ігара, Ірыну, Марыю, Аляксея, Паўла. Прашу аб Божым благаслаўленні, патрэбныя ласкі для здароўя для Віялеты, Ірыны, Ксеніі, Яны, Генадзія, а патрэбныя ласкі для сям'і Мамай, Тарасенка, а патрэбныя ласкі для Людмілы, Валерыя, Вікторыі, Мікалая, Юрыя, Марыі, Веранікі і ўсіх сям'і Яновіч. Прашу аб ласцы шчырага навяртання, здароўя, ўсіх патрэбных ласках для Аксаны і яе сям'і, таксама для здароўя для Ядвігі. Прашу аб аздараўленні душы і цела для Віктара. Прашу аб здароўі і Божым благаслаўленні для Марыі, Алёны, Марыі, Сяргея, Аляксандра, Надзеі, Сяргея, Вольгі, Матвея, Станіслава, Яніну, Валянціну, Казіміра, Юлію, Дыяну, Роберта, Уладзіміра і Жанну. Малюся аб здароўі для Паўла, Эміліі, Надзеі, Алены, Яраслава, Аляксандра, Віктара, Веры, Валянціны, Ганны, Аляксандра, Вікторыі, Паліны, Арцёма, Віялеты, Дзмітрыя, Ігара, Андрэя. Малюся аб здароўі для сям'і Асіповіч, Ратомскіх, Вільнявец, Казловіч, Бабковіч. Малюся аб здароўі для сям'і Дзінскевіч, Дашкевіч і Бобрык. Маці Божая, з даверам аддаю Табе ў апеку сябе, сем'і маіх дзяцей, Вольгі і Дзімы, сем'і маіх сясцёр, Дануты і Галіны, спашлі Дух Божай ласкі ў наша сэрца. Дзякую Табе, Маці Божая, за ўсе ласкі, якімі Ты нас шчодра адорваеш. Малюся аб здароўі душы і цела для Тамары, Аляксея, Алеся, Аляксандра, Дзмітрыя, Елізаветы, Таццяны, Філіпа, брата Андрэя, ксяндза Гжэгожа і Уладзіміра, а патрэбныя ласкі для Станіслава, Яніны, Станіслава, Пятра, Ларысы, Любові, Сафіі, Франца, аб здароўі і пэўных ласках для Марыі, Аляксандра, Уладзіміра, Данііла, Мацвея, Тэрэсы, Максіма, Вадзіма і іх дзяцей. Малюся патрэбныя ласкі і Божае благаслаўленне для Мікіты, Маркуса, Каміліі, Кацярыны, Яўгенія, Кацярыны, Таццяны, Івана, Ніны. Малюся патрэбныя ласкі, дар веры, дар здароўя для Маргарыты, Сафіі, Інны, Сяргея, Ігара, Андрэя, Барбары і Інны. Малюся таксама за ўсіх дабрадзеяў, спонсараў вашага касцёла, просячы для іх патрэбныя ласкі і любоў, якія дапамагалі ў падрыхтоўцы касцёла, тэрыторыі, помнікаў. Усім няхай добры Бог аддзячыць за гэтую працу, гэтую ахвярнасць. Ці ўсіх прачытаў? Дзякую Богу. Падчас гэтай святой імшы ксёндз Гжэгош будзе маліцца ў наступнай інтэнцыі, давяраючы Божай міласэрнасці душы памерлых: Марыя, Канстанцін, Зофія, Юзефа, Ганна, Францішка, Казімір, Юзаф, Галіна, Марыя, Станіслава, младзенец Стасік, младзенец Стасік, усіх памерлых з іх сем'яў, усіх памерлых сям'і Зяневіч. Няхай добры Бог дасць гэтым душам вечны адпачынак у небе. Да спалтковай святой імшы давяраем таксама інтэнцыю, просячы дар здароўя для Яніны, Святланы, Таццяны, Алены, Аліі, Аляксея, Паўла, Паліны, Рамана, просячы Божае благаслаўленне і апекі Маці Божай. І з Духам Тваім. Браты і сёстры ў Хрысце, сёння місійны дзень, у якім ушаноўваем Найсвяцейшую Панну Марыю. Мы просім, каб яна спадарожнічала нам на дарозе нашага навяртання, а таксама на дарозе нашых місійных пастаноў змяняць сваё жыццё і быць бліжэй да яе Сына Езуса Хрыста. Няхай беззаганнае сэрца Марыі будзе асаблівым домам для нас усіх, каб кожны, хто толькі гэтага пажадае, у гэтым мачыным сэрцы атрымаў патрэбнае благаслаўленне, ласку і заўсёды прыняцце. Ва ўсіх гэтых інтэнцыях, якія былі прамоўлены перад імшой, я ахвярую гэтую Эўхарыстыю і прашу, каб Божая Маці благаслаўляла ўсіх вас, якія праз гэтыя дні удзельнічалі ў місійных навуках і набажэнствах. Каб Панна Марыя, зорка евангелізацыі, вяла вас да свайго Сына бяспечна. Мы ж, браты і сёстры, вызнаем зараз перад Хрыстом грахі нашыя, папросім аб прабачэнні, каб з чыстым сэрцам маглі мы удзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры алтара. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа, міласэрны Ойча, Твой Адзінародны Сын, прыбіты да крыжа, даў нам усім за маці Найсвяцейшую Панну Марыю. Учыні, просім, каб з дапамогай яе мачынай любові Твой Касцёл штодня ўзрастаў, радуючыся святасці сваіх дзяцей, і прымаў у сваё лонне ўсе народы. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі прарока Міхея. Бяда тым, хто задумвае беззаконне і на ложках сваіх задумвае зло, якое здзяйсняе раніцай на світанні, бо іхняя рука мае сілу. Калі пажадаюць палей, забіраюць іх, калі дамоў, захопліваюць іх, прыгнятаюць чалавека і яго дом, чалавека і яго спадчыну. Таму Пан так кажа: «Вось маю намер спаслаць на гэты род такую нядолю, ад якой не ўхіліце сваіх каркаў і не будзеце хадзіць ганарыста, бо гэта будзе час ліхі. У той дзень разнясуць пра вас прымаўку і будуць плакаць горка і казаць: «Мы цалкам абрабаваныя. Доля народу майго аддадзена іншым. Як жа вернецца да мяне? Нашыя палі падзелены паміж рабаўнікамі». Таму не будзе ў цябе нікога, хто б кінуў жэрабя, як шнур на сходзе перад Панам. Гэта Слова Божае. Пане Божа, не забудзь пра ўбогіх. Пане Божа, не забудзь пра ўбогіх. Чаму, Пане, стаіш здалёк, хаваешся ў гадзіну смутку, у ганарлівасці бязбожны пераследуе беднага, няхай трапіць у пасткі, якія выдумалі. Пане Божа, не забудзь пра ўбогіх. Бо бязбожнік хваліцца жаданнямі сваёй душы, прагне блюзніць, пагарджае Панам. У пысе сваёй бязбожны кажа: «Няма Бога, Ён не адпомсціць». Вось усе яго думкі. Пане Божа, не забудзь пра ўбогіх. Яго вусны поўныя праклёну, подступу і здрады, а пад яго языком мучэнне і згуба. Сядзіць у засадзе за дварамі у патаемных месцах і забівае нявіннага. Вочы яго сочаць за бедным. Пане Божа, не забудзь пра ўбогіх. А ты гэта бачыш, і мучэнне, і смутак, глядзіш, каб аддаць сваёй рукою, на табе абапіраецца няшчасны, сіраце ты дапамога. Пане Божа, не забудзь пра ўбогіх. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Бог у Хрысце паяднаў з сабою свет, даючы нам слова паяднання. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час фарысеі. І сабралі раду супраць Езуса, каб згубіць Яго. Але Езус, даведаўшыся, пайшоў адтуль. І пайшло за Ім следам шмат людзей, і Ён аздаравіў усіх. Але забараніў ім расказваць пра сябе, каб збылося сказанае прарокам Ісаіяй: «Вось слуга мой, якога я выбраў, умілаваны, якога ўпадабала душа мая. Ускладу дух мой на яго, і ён абвесціць суд народам. Не будзе пярэчыць і лямантаваць, і не пачуе ніхто на плошчах голасу яго. Трасціны надламанай не пераломіць, і кнота, які тлее, не пагасіць, пакуль не давядзе суд да перамогі. І ў імені Ягоным народы будуць мець надзею». Гэта слова Пана. Мудрасці дух да нас прыйдзі, і ўлій святло ў сэрцы нам, каб мы ў полі дзён знайшлі Божай любові шчыры дар, праўду святую пакажы, ёю натхняй людзей наўсцяж, нашыя думкі раз'ясні і натхненне ў розум наш. Калі я зараз скажу вам і запытаю вас, каб вы далі мне назву нейкага папулярнага аб'екта, вось, які з'яўляецца сімвалам горада Барселоны, то што вы скажаце? Ну, Саграда Фамілія, праўда? Яна вельмі моцна нашумела ў апошні час. І на сённяшні дзень сабор Святой Сям'і, вось, які распачаў Гаудзі будаваць, з'яўляецца самым высокім хрысціянскім храмам у свеце. Яшчэ не дабудаваным, але ўжо самым высокім. На жаль, гэта папулярнасць гэтага даўгастрою барселонскага сабора Саграда Фамілія як бы закрывае перад наведвальнікамі Барселоны іншыя вельмі прыгожыя гістарычныя пабудовы, храмы, пра якіх проста, ну, не ведаюць, таму што ўсе едуць паглядзець на Саграду Фамілію. Саграда Фамілія — гэта новы будынак. Ён будуецца трохі болей, чым 100 гадоў. А ў Барселоне з векавымі гісторыямі хрысціянства, якія там адбываліся, ёсць помнікі, якія маюць больш за 800 год духоўнасці, ні разу не разбуральныя храмы, прыгожая катедра ў гатычным стылі. Але яшчэ больш адметным саборам Барселоны з'яўляецца сабор Санта Мария дель Мар, сабор Маці Божай Каралевы мора. Для Каталоніі мора, ну, гэта карміліца. І вось звязанае іхнае жыццё з морам яны як бы звязалі таксама і з Марыяй, каб яна благаслаўляла іхнае жыццё, дапамагала ім. У гэтым саборы захоўваецца намоленая фігура Маці Божай Каралевы мора, і ва ўрачыстасць яе ўспаміну каталонцы носяць яе не на такіх фарэтронах, як у вас зроблены алтарыкі, але на такім большым караблі і нясуць гэты карабель па вуліцах Барселоны. Калі падыходзіць да гэтага сабора Санта-Марія-дэль-Мар, які быў пабудаваны ў 1383 годзе, то можна заўважыць, калі мы будзем пільна глядзець на яго фасад, нейкія такія незвычайныя рэчы. Калі падыходзім да гатычных будынкаў, то звычайна ў парталах на галоўным фасадзе ёсць выявы святых, альбо часамі фундатара і гэтак далей. Аднак, калі мы паглядзім на гэты сабор, то убачым на дзвярах, у галоўным партале, на порціку уверсе пад франтонам звычайных людзей, барадатых мужыкоў, каталонцаў, якія ідуць согнутыя, а ў іх на плячах прывязаныя вялікія камяні. Па-каталонску іх называюць бастажы. Хто такія былі бастажы? Калі у людзей нарадзілася ідэя пабудаваць гэты сабор, гэта была ідэя пабудаваць катэдру бедных і простых. Бо катэдра існавала ў Барселоне. А тут звычайныя людзі хацелі пабудаваць штосьці сваё, велічнае, на хвалу Маці Божай Каралевы мора. Вядома, што розныя гільдзіі купцоў, розныя мяшчане больш багацейшыя давалі ахвяры, каб гэты сабор будаваць. Ну, але былі звычайныя бедныя людзі, у якіх грошаў не было. І вось у такіх сем'ях, дзе не было грошаў, але было вось такое пачуццё і жаданне унесці свой уклад у будаўніцтва гэтага сабора, бацька сям'і уступаў у такую супольнасць бастажы. Бастажы — гэта былі мужчыны, якія ахвяроўвалі сваю фізычную працу, каб будаваць сабор. І ў першую чаргу ў тым, каб з каменяломні, якая знаходзілася 13 кіલોметраў ад Барселоны, несці камяні, з якіх і будавалася гэтая катэдра убогіх. І вось у гэтай супольнасці мужчын быў пэўны рытуал. Гэта не проста былі працоўнікі. Яны прыходзілі рана, атрымоўвалі перад будуючыся катэдрай ад пробашча благаслаўлення і крычалі: «У імя Найсвяцейшай Панны Марыі дэль Мар я распачынаю гэта пілігрымаванне». Ішлі ў каменалом, там ім на плечы давалі камень, які ён усе гэтыя кіલોметры нёс аж да сабору. І тут не проста яны гэтыя камні скідывалі. Кожны бастаж, вяртаючыся з каменалома, павінны быў з камнем укленчыць перад гэтым саборам. І толькі пасля таго, як укленчыў, ён крычаў: «У імя Найсвяцейшай Панны Марыі дэль Мар я заканчиваю гэта пілігрымаванне». І так кожны дзень, камень за камянём, бастажы будавалі гэты прыгожы сабор. Калі казаць пра Марыйную пабожнасць, браты і сёстры, то я яе асабіста бачу только і выключна як вось такі узор пілігрымавання. Я бачу Марыю як каралеву пілігрымаў. Ёсць такая выява Божай Маці ў Рыме, і яна асаблівым чынам цешылася такім ушанаваннем, калі пілігрымы ішлі пешы да канфесіі святого Петра, а таксама да іншых рэліквій Рыма. І яны прыходзілі прасіць Марыю, каб іхныя падарожжы былі бяспечныя і каб яны маглі дайсці да сваіх мэтаў. Ці гэта быў Рым, а з Рыму каб маглі бяспечна вярнуцца ў свой дом. Нас вельмі часта, католікаў, дзесьці папракаюць пабожнасцю Марыі. І на гэта ёсць пэўныя аргументы, бо мы часамі да канца не разумеем, навошта нам Марыя. Вось мы яе так пакахалі вельмі моцна. І часамі набожнасць Марыі у нас засланяе нават набожнасць да Хрыста. Бо працэнт на яе нашмат больш у простага народу, чым вось такая адданасць Пану Езусу. Таму не заўсёды гэта правільна. А я лічу, што гэта неправільна і трагічна казаць, што Марыя нам не патрэбна ў нашай веры. У касцёле нідзе не напісана, што ты павінен верыць у. Маці Божую маліцца да яе, каб збавіцца. Ну, няма такога. Можаш не маліцца да Марыі, вер у Езуса, выконвай запаведзі, Біблія. Але заўсёды трэба разумець, што вось гэтыя запаведзі, Божы закон і выкананне, гэтая пілігрымка жыцця па-божаму, яна вельмі складаная. Таму нам патрэбна Марыя, як гэтая апякунка нашага зямнога пілігрымавання. Я хацеў бы вам заставіць сёння такія чатыры думкі, звязаныя з Марыяй, каралевай пілігрымаў гэтага свету, кожнага з нас. Я гэтыя думкі звязаў з выявамі Маці Божай, якія больш усяго падабаюцца мне, якія я ўшаноўваю дзяцінства. Магчыма, некаторыя таксама бачаць у гэтых выявах сваю любімую выяву Марыі. Першы крок пілігрымавання і першая выява, якая стаіць у мяне перад вачыма, гэта ікона Маці Божай Вастрабрамскай. Я думаю, што мы вельмі моцна любім гэты абраз. Ён гістарычна звязаны з гэтымі землямі. Гэта былі тэрыторыі былой Віленскай архідыяцэзіі. Вільня не так далёка. Бабушка распавядала, як пяшком у Вільню хадзілі. У Вострай Браме людзі неслі свае інтэнцыі, просьбы. Гэта быў трон ласкі Марыі. Таму у шматлікіх хатах мы можам убачыць вастрабрамскі абраз. Чым ёсць вастрабрамскі абраз? Гэта фрагмент вялікай іконы, якая была знішчана пажарам. І гэта ікона прадстаўляла звеставанне. Марыя на гэтай іконе як та, якая слухае Арханёла і прымае ад яго слова. І менавіта гэтую ікону я ўтаясамліваю з першым крокам вось гэтага пілігрымавання з Марыяй, а менавіта з адвагаю. Адвагай вырушыць у падарожжа. Таму што пілігрымка, яна сама па сабе складаная рэч. Не кожны ў пілігрымку пойдзе, праўда? І не ўсе ў пілігрымку хадзілі. Бо мы пабаіваемся, так? А як гэта будзе, як мае ногі павядуць, ці я здолею, ці я выцерплю і гэтак далей. Но ёсць такі адзін момант, калі ты прымаеш рашэнне, ты адважыўся, і пілігрымка распачалася. Я вам ужо распачаў казаць пра сваю першую пілігрымку ў Будслаў, так? Але перш чым я туды пайшоў, мне трэба было паканаць вялікія вось такія бар'еры. Да? Я сядзеў у чырвоным касцёле ў Мінску, слухаў, як ксёндз Заванюк аб'яўляе пра пілігрымку, вось, што будзе пілігрымка ў Будслаў, што там цікава, што моладзь ідзе. А у меня ніколі вось такого паняцця, што там за пілігрымкі, ну, не было. Ніхто мяне не навучыў, ніхто мне не расказваў пра іх. І я ўсё так думаю: ну вот трэба ж мне ў ту пілігрымку пайсці, трэба мне пайсці. І вось ужо думаў, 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 а пазней рашыў і кажу маці: «Я пайду ў пілігрымку ў Будслаў». А яна мне: «Фигушки ты пойдешь. Никуда, не разрешаю, ничего, нет». И знаете, я так переживал, у меня бацькі все время с религией, у них проблемы были, и эти проблемы рабілі мне постоянно с этой религией. И вот у меня, я еще был тогда неполнолетний, и вот я думаю, паслухацца гэтых бацькоў, ці што мне зрабіць? И вы знаете, у меня возникло такое шалёнае жаданне, я его не саромеўся. Я не паслухаўся сваіх бацькоў. Я уцёк у пілігрымку. А маме сказаў, што я ў пілігрымку, калі ўжо я на начлег ушоў першы дзень. Калі у меня ўжо былі там звонки шли і гэтак далей. Я не шкадую, таму што гэта быў для мяне важны крок. У пілігрымцы я атрымаў некаторыя важныя рэчы, і духоўныя таксама. У гэтай першай пілігрымцы я тады пазнаёміўся з такой маёй духоўнай сяброўкай, сястрой Марыяй, якая моліцца таксама за мяне да сённяшняга дня. І ў гэтай пілігрымцы быў крок, які дапамог мне распазнаць маё пакліканне, але мне трэба было адважыцца. Трэба было пайти против системы маіх бацькоў. Тое самае з нашым хрысціянскім жыццём, якое з'яўляецца вось гэтай пілігрымкай. Шматлікія людзі нават не адважыліся распачаць жыць па-хрысціянску. І я не кажу толькі пра наведванне касцёла, пост у пятніцу, споведзь, не, проста вось жаданне ісці з Богам па жыцці. Вы знаете, хрост нам даў вось такую трасу да Бога, яна ўжо вызначана. Мы ўжо маем некае паняцце, што, ну, неба, ну, там нас чакае Бог. Але на гэтай трасе, я думаю, што толпы людзей проста сядзяць на остановке і нікуды не ідуць. Бо ім цяжка адважыцца, цяжка распачаць. Яны проста чакаюць, што некае таксі іх забярэ, а таксі не будзе. Іх жыццё скончыцца. Яны нават не распачалі пілігрымаванне. Таму мы молімся да Маці Божай, каб нам дала вось гэту адвагу, з якой яна прыняла вось гэтае слово, незразумелае для яе тады. Яна баялася, яна сумнявалася, гэта мы ведаем у дыялогу з арханёлам. Але нарэшце рэшт яна сказала: «З Богам, то з Богам». І пайшла. Таму прасіце Марыю, каб дала вам такі не то што імпульс, а такі ў добрым сэнсе пінок, каб шлі ўперад, каб не сядзелі, каб не чакалі цудаў, але каб самі ішлі на сустрэчу з Богам, які вас чакае. Наступны крок і наступная выява, якую я вельмі моцна люблю, гэта Маці Божая Будслаўская. Ну, яна такая вось асаблівая беларуская, праўда? Яна каралева нашай айчыны. Я цешуся, што вось гэтая набожнасць да Будслаўскай Мадонны, яна адрадзілася ў нашай краіне, што гэтыя пілігрымкі туды ідуць. А сама выява Маці Божай Будслаўская, яна такая унікальная, да? Яна называецца ў іканапісе Адзігітрыя, што перакладаецца «паказваючая дарогу». Можна сказаць, што Будслаўская ікона выступае як марыйны знак, так як знак на Лебедзева ёсць, дзе павярнуць, праўда? Ці на Маладэчна. І вось Будслаўская ікона, яна як знак Марыі. Яна, як паглядзіце, рукой сваёй, так, паказвае на сына, якога трымае на руцэ. Яна як бы хоча зняць сябе ўсю увагу, хоць яна каралева, яна вся ў золаце, яна паказвае: «Не, не, не, дзеці, сюда смотрите. Вось той, да якога мы павінны ісці». Ведаеце, у пілігрымкі кожнай, ну, калі ідзе яна, то першы ідзе крыж і такая таблічка, да, на якой написано, адкуль, куды, праўда? Як у нас Смаргонь, Будслаў написано. Ужо адразу на гэтай таблічцы ёсць мэта. Ну, бо глупа распачынаць пілігрымку, і няма такой пілігрымкі. Гэта не пілігрымка, гэта такая падарожжа. Пілігрымка — гэта калі ёсць ужо пастаўленая мэта. І я хачу да гэтай мэты, да гэтага санктуарія прыйсці. Колькі нас у жыцці жыве, пражывае гэта жыццё рэальна без мэты, проста каб пражыць. Альбо, як у старэйшым узросце, без крыўды, каб дажыць. Колькі разоў ко мне прыходзяць мае парафіянкі, пачынаюць плакаць: «Ксёндз Артур, мне бы уже только дожить, и то быстрее, быстрее». Я говорю: «Як это так дожить?» Это ж пілігрымка. І у вас ёсць мэта. І калі Бог вам дае яшчэ гэтыя гады, гадзіны, не ведаю, хвіліны, вы павінны да гэтай мэты ісці, гэтай мэтай жыць, гэтай мэтай гарэць. Это так прыгожа, калі мы з моладзю ідзём пілігрымкай са Смаргоні і ў апошні дзень выходзім, там такі лясок, і ўжо за гэтага лесу віднеюцца вежы базілікі Будслаўскай. Мы тады заціхаем, становімся ўсёй пілігрымкай на калені. І тады ўсе гэтыя дзеці плачуць, бо яны убачылі эту мэту. Яна была ў іх ад самага пачатку. Усе хацелі ісці ў Будслаў. Все настроіліся на гэты Будслаў. І тут ужо мэта бачна. Яшчэ троху — і буду там. У нас у жыцці ёсць гэтыя маленькія, мізерныя мэты, да якіх мы рвёмся, якія для нас важны, ну, не знаю, евроремонт квартиры, поменять машину, Съездить куда-нибудь. И мы вот так вот дзяром все, что у нас есть, каб толькі вось гэтыя мэты зрабіць, так? І пазней вось штосьці рушыцца, так? Штосьці не так адбываецца. І гэты мэты нам не прыносяць шчасця, як мои бацькі, бедныя, працавалі, па две работы бацька меў, квартиру строили, жили в одной комнате с бабушкой, трэба было построить квартиру. Всё их маладое жыццё я памятаю, што яны, просто не шкадуючы сябе, зараблялі грошы. Квартира, квартира, квартира. У нас будзе квартира. Яны казалі про эту квартиру як збаўленне. Мы построим трехкомнатную квартиру в Минске. Это там будем все счастливы и радостные. Доработали, все купили квартиру, пожили пару годов. И позднее у батьки инсульты. У мамы позднее хваробы, связанные с ногами. И померла моя мама. Застаўся мой бацька один. У іх была спальня широкая. И он з гэтай спальні сышоў в самую маленькую комнату, бывшую детскую. Сказал: «Мне эта квартира уже обрыдла». Все жыццё была мэта квартира. А теперь приходит зразуменне, калі не было жонкі і не было здароўя, што не о тое мы дбалі. Вызначыць правильную мэту пілігрымавання — гэта значыць у жыцці не расчаравацца, браты і сёстры. І прасіце Божую Маці, каралеву пілігрымаў, каб яна вам дапамагла гэта распазнанне добра зрабіць. Каб мэты былі сапраўды найважнейшыя. Каб, бегаючы за гэтымі маленькімі мэтамі, пазней не сядзелі слёзна расчараваныя. Бо заинвестировали все жыццё, весь час, все здоровье, а калі яго уже не будзе, разумееце, што страчана ўсё впустую. Гэта не прыносіць шчасця. Трэці крок і трэцяя выява, якую я вельмі моцна люблю, якая цяпер асабліва ёсць у маёй духоўнасці, гэта выява Маці Божай балеснай. Ну, бо так сталася, што я пробашч, дзе галоўная царыца алтара, гэта ікона, вельмі унікальная для Беларусі, Маці Божай Сямі Балеснай. Семь кинжалаў выходзіць у яе сэрца. Гэта ікона, старэйшая за наш касцёл на 200 гадоў. Яна была рэліквіяй у першым драўляным касцёле ў Жупранах. Ацалела падчас войнаў, калі маскоўскае войска спаліла касцёл, калі рэфарматы выкінулі гэту ікону на двор і зрабілі з касцёла кальвінскі збор. Людзі яе збераглі. Сёння яна з'яўляецца ў цэнтры Жупранаў. У нашай хаце, дзе жылі мае прадзеды, висела икона Маці Божьей Болезненной. Такая черная, со слезами. І вось калісьці парадкі рабілі перед Вялікаднем, гэту ікону вялікую снялі. І прабабушка кажа, адкуль яна, кажа: «Гэта ікона з Амерыкі прывезеная». Я кажу: «Як з Амерыкі?» Оказывается, яе брат вось падчас рэпатрыяцыі выехаў у Польшу, а з Польшы паехаў лепшае жыццё ў Амерыку шукаць. І 2 гады ад яго не было ні адной вось ні пісьма, ці ён там жывы в этой Амерыцы. І праз 2 гады без пісьма прыйшла пасылка, вось такі абраз Маці Божай Балеснай. І ззаду на ім напісана: «Я па вас вельмі сумую». У гэтым падарунку гэты брат маёй прабабкі як бы выказаў той боль, так? Які так синхронна ўтаясамліваў з тым болем, які цярпела Марыя. І ведаеце, пілігрымка — гэта выклік, тому што там нелёгка ідзецца. Хто хадзіў пілігрымку, гэта страшна. Мазалі, так, ногі баляць. Яшчэ там трэба спаць у палатках. Як у гэтым годзе мы ішлі, навальніца была страшна, перуны стралялі. Уявіце, у палатцы сидзіш, у хаце страшна часамі, а то ў палатцы. І заўсёды ёсць гэты вось боль пілігрымавання. І шматлікія, боючыся вось гэтага болю, так, дыстанцыруюцца ад гэтага пілігрымавання. А Маці Божая Балесная вось паказвае нам вось тую духоўнасць салідарнасці з намі. Вось паглядзіце на маё сэрца. Ну, яно не такое красивое, як вы хацелі. Яно мячамі працятае. Паглядзіце на мои слёзы. Я таксама цярпела, я таксама адчувала сябе кінутай, самотнай. Я была ў безнадзейнай сітуацыі. Я разумею ваш боль, я разумею гэтыя мазалі вашай рэчавай пілігрымкі. Дайце мне іх. Я вам палячу іх. Марыя не проста з'яўляецца такім тыранам у гэтай пілігрымцы. Быстро, пошли, пошли, не. Яна та, якая перавяжа твои ногі, твоё сэрца, усяго цябе. Яшчэ пад руку будзе цябе весці, толькі трымайся за гэту руку. Марыя дапаможа табе суперажываць твой боль, твае вось гэтыя цярпенні, звязаны з тваёй пілігрымкаю жыцця. Урэшце рэшт, апошні крок — гэта ікона Маці Божай успамогі хрысціян. Гэта такая асаблівая выява і тытул Панны Марыі, якую шаноўваюць салезіяне. Так святы Ян Боску наказаў нам асаблівым чынам звяртацца да Марыі. Ён такім чынам хацеў, каб гэта быў узор нашай салезіянскай духоўнасці. Гэта былі складаныя часы, калі ён заснаваў салезіянскую сям'ю, калі папа рымскі не быў у ніякім аўтарытэце, калі у касцёл уваходзілі розныя палітычныя плыні, калі ў Італіі ліквідаваліся ўсе манастыры, а Дон Боско тады засноўвае новую манаскую галіну. Уявіце, это было цяжка. Паўсюль былі ворагі. Таму, каб ісці далей, патрэбны быў вось такі напарнік, які цябе дапаможа, які успаможа. Ідучы ў пілігрымкі, не раз былі такія выпадкі, што пасля першага, другога дня хтосьці ехаў да хаты. Ну, вядома, як у нас у Смаргоні моладзевая пілігрымка, то там падлеткі не такія ахвярныя, можа, ім цяжка выцерпець. Ну і вось у гэтым годзе са Ашмянскага района пайшло аж 15 чалавек. Представляете, першы раз пілігрымку са Смаргоні, все хлопцы. Ну і вось адзін такі мой міністрант з Жупранаў пошел первый день, я иду, у меня хворые ноги, я с палкой иду пілігрымкі. И он мне приходит и чуть не плачет, там, понимаете, что тяжко. Маму буду звонить. Я говорю: «Ну терпи, ну терпи, ну так вось это вот». Не-не-не, я не пойду, мне тяжко, мне тяжко. Все, я не пойду, не пойду. Пошел, я думаю, палку ему в такую же самую дал, кажу: «Вось табе палка, твоя будзе успамога. Як будзе тяжко, грустно, гляди на эту палку и молись: Великая Мария». Дайшоў. І знаете, таксама вось кінуць усё такое вось духоўнае, нейкія практыкаванні, пастановы, якія мы прымаем у Адвэнце, Вялікім посце, вельмі лёгка, добра ведаеце. Я раньше молилась ружанец каждый день, теперь уже не молюсь. Я раньше начинала читать Божье Слово, потом перестала. Трэба нам вось гэтая опора, успамога. І Марыя яўляецца той, якая табе дапаможа. Просто кліч. Кліч, калі цяжка. Кліч, калі хочацца ўсё кінуць. Яна будзе з табою, яна табе дапаможа. Адбыць пілігрымку без Марыі — гэта рэальна. Мы не скажем, што гэта шлях вось такі выключны і только з Марыяй можна збавіцца. Не, браты і сёстры. Без яе рэальна можна дайсці ў неба. Але, паўтаруся, гэта вельмі складана. Так мне тлумачыла Марына, моя бабуля, вельмі мудра. Таму што калі я пачынаў дазраваць духоўна, быў падлеткам, моя бабушка не умела дозировать духовность. Знаете, вот, ты уходишь, приезжаешь у Линки, все, на коленях, ружанец, до костела, патеры, бульбу болим, песни надо петь Марины. Я, понимаете, это было постоянно. У Вишнева приезжаешь, звоны звонят, на колени, вот так вот, все. Я помню, это постоянно была вот такая вот муштра вот это вот, да. Мне что, як мало, хлопцу молодому, думаете, это все падабалось, думаете, так сразу вот так вот, о, боженька, я такой буду, нет. Я помню, уцякаў. Собирается до костела, запрягает коня, а я ў розмаринах сяжу, и бабушка меня за тым дубцом шукае, потому что уже на імшу опаздываю. А я не хотел, бы, там 3 гадзіны молились люди, это не было так, знаете, это вы сейчас вот так сидите на миссиях, а там так у нас у Вишні заўсёды было. Пакуль там еще помолятся, нейкія гадзінкі. Это все надо было сядзець, слухаць и так далее. И не хотелось. И потом, понимаете, таких два факта, якія вельмі моцна мяне ўразілі. И это все адбылося, калі ў Вішнева прыехала з пілігрынацыі фігура Маці Божай Фацімскай. І я памятаю, у людзей быў такі эйфарыя такая. Марыя прыязджае, да? Я памятаю начало вёскі. Раньше ж машин так не было. Коней там невядома сколько, этих вазов. Мужики в белых рубашках, белые хусткі у этих кабет. От памятника аж до костела выслана кветкамі дорожка. Все ждут, машина приходит, достают эту фигуру, понимаете. Вось гэты момент у меня до сённяшняга дня ў сэрцы. И такая тишина, никто не дал команду. Просто все бах на колени на асфальт. И у меня, как у дзіцяці, аж сердце забилось. Я думаю, кто это такая? Весь гэты натовп, такой чисто апрануты, на асфальте, этой женщины с этими колготками. И я думаю, Боже, и стоять, тишина, молятся. Потом встали вось и понесли в эту Марию. У меня першае: Боже, якая она великая, что перед ёй так люди клянчат. Як привезли в эту Марию, то потом такую меньшую выяву мы носили от хаты до хаты. Была пилигринация. Я ж с крыжом, меня поставили и шел. Вот. И у нас такие, знаете, были у вёсках бабушки, вот разумные. Вот есть такие бабушки, что они все захватывают. Так яны все рядут, яны все спяваюць. А у нас нет, детей пихали, ружанец молитесь. Это ружанец вот тут был, понимаете? Я еще «Отче наш» не доучил, да? А надо было там уже при всех, понимаете, а все сзаду, там целая хата людей каждый день. Ружанец, ружанец, ружанец. И потом, помню, стоим с бабушкой, сено накладаем у адрыну. И я говорю: вот на что этого ружанца столько много? Ну, не можно было вот раз 10 раз так сказать, «Вітай, Мария», и все, понимаете? Ну, на что столько много, понимаете? Я даже, знаете, что тут зрабіў? Бабушка мне дала ружанец своего батьки, такі черный, хороший. Я думаю, ну задолго взял плоскогубцы, отщепил две таямніцы, зрабіў три. Я думал, что так можно молиться, понимаете? Я говорю: что ты нарабіў? Вот это прадеда ружанец. Я кажу: так и на что вот столько раз мы молимся Тебе, Марии? На что мы не можем просто так до Пана Иисуса? А бабушка стояла, калі гэта сено ў адрыне, кажа: ну, лезь на гору. Я говорю: зачем? Кажа: лезь. И я там нешта лезу по этому сену, лезу, лезу. Я говорю: что тяжко так вот лезть? Ну, да, конечно. Драбину дать? Я говорю: ну, так, конечно, кто ж на гору лезет без драбины? Я говорю: да так вот и с верою. Мария – это драбина. Як будешь молиться ружанец, то легче тебе будет долезть до мэты. Таму, браты і сёстры, вось гэтую набожнасць Марыі, ачышчаную, вось менавіта тым, што яна вядзе да мэты, да Хрыста, мейце блізка ў сваім сэрцы. Бо без гэтай каралевы пілігрымавання нам сапраўды будзе вельмі-вельмі моцна цяжка. Калі хто быў у Вішнеўскім касцёле, то ззаду касцёла стаіць грота Маці Божай, так, з фігурай. Але мала хто знае, чаму гэта фігура там стаіць. Пасля вайны у гэтым касцёле працавала трое езуітаў, монахаў. І калі камуністы пачалі іх там ужо выганяць, пераследаваць, да, то яны вырашылі, як і шматлікі ў той, скажем, аколіцы, пакінуць касцёл і ехаць у Польшу. І вечарам самы малады з іх, ксёндз Станіслаў Міхальскі, маліўся, хадзіў вакол касцёла, перажываў, што кідаюць парафію, і ў гэтым месцы яму аб'явілася Марыя, якая сказала яму: «Не заставляй моих вішнеўскіх дзяцей». Яго настоятель і другі сабрат уцяклі, і ён застаўся. Ён застаўся, цярпеў і быў забіты в гэтым касцёле. Паспеў перад смерцю з Вільні прывезці гэту фігуру і паставіць там, дзе Марыя яго сказала: «Стоп, твоя пілігрымка ідзе ў іншым напрамку». І вось падчас, калі памёр ксёндз Станіслаў, калі яго змучылі, ён канаючы паміраў каля касцёла, у гэтай плябаніі насупраць, святара не было, і камуністы хацелі гэты касцёл закрыць, але Марыя сказала: «Не, я не закрываю, я Але людзі адважна былі, маліліся, не давалі, то вядома, што ў іх там ужо гарэла гэта галава, што ж тут зрабіць вам, касцёл стаіць у мястэчку, ніхто не можа яго закрыць. І калі палезлі да гэтай Марыі, понимаете, ну, яна ж стаяла там адкрытая. Яны бралі з гэтай гроты, і вот так вот, як бачылі, там касцёл на гары стаіць, вы на возера. Качалі яе туды, в озеро гэта кідалі. Сколько раз мне рассказывала прабабка моя, говорю, приходят мужики до костела, уже Марии нема. Уже в лодках там ныряют и достают с этого озера. И один раз пришли, и моя прабабка Стефания кажа: «Зноў Марыі няма, зовут там уже этих мужиков, идите нырять», а гэтай холодно было, где гэта Матка Боска, ныряют, не могут найти, а ее далее не могли завести, она тяжкая, бетонная. И вы знаете что? Одной женщине захотелось в туалет. И она пошла в дождь за костелом, а гэты, знаете, что зрабілі? Вось гэту Марию туды, в гэты сортир усунули. А поскольку эта подставка была широкая, она туда не провалилась и застряла вот так. И вот памятаю, как она рассказывала со слезьми: «Мы достали Марию, от этого говна вытирали». Они сказали, ни за что, колькі рассказали, схаваць кудысьці. Марыя павінна быць тут стаяць, і каля яе павінны свечкі паліцца. Бабушка казала: «Пакуль каля гэтай Марыі паліцца зніч, вера ў бліжняга не знікне». Колькі езджу, запальваю зніч у гэтай гроце. І мой зніч там яшчэ не адзін. Таму і вы старайцеся, каб гэты зніч любові да Марыі ніхто не загасіў. Колькі б Марыю з вашага сэрца хтосьці хацеў забраць, вырваць з гэтай гроты, вяртайце яе туды, дзе яна быць павінна. І яна ніколі не заслоніць мэты, але толькі дапаможа да яе дайсці. Амен. Аминь. Ушаноўваючы Найсвяцейшую Панну Марыю, Каралеву ўсіх пілігрымаў, просім, каб благаславіла нас і нашых блізкіх. Молімся за святы Касцёл, каб, радуючыся заступніцтву Найсвяцейшай Маці, ён спаўняў сваё заданне ў свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб пад апекай Багародзіцы ён быў айцом і братам для ўсіх людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за жанчын, каб яны верна выконвалі сваё пакліканне ў сям'і і старанна перадавалі сваім дзецям скарб веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за цяжка хворых людзей, каб так, як Найсвяцейшая Маці, яны ахвяроўвалі сваё цярпенне Богу і садзейнічалі збаўленню сваіх бліжніх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу супольнасць, сабраную на гэтай эўхарыстычнай малітве, каб мы шчыра дапамагалі святому Касцёлу ў справе збаўлення людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, у якіх цэлебруецца святая Імша, за памерлых, за якіх ахвяроўвае гэту імшу ксёндз Гжэгаш, просім для іх вечнага адпачынку. За ўсіх жывых нашых родных і блізкіх і нас таксама. Просім, каб Марыя благаслаўляла наша жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны, вечны Божа, дазволь дазволь нам цешыцца апекай Тваёй Найсвяцейшай Маці, каб была нам ратункам і ўспамогай, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Полная величия Царства, Збаўча ахвяра майго Хрыста, Табе, што зямля дала, неба маё становіцца. Белы хлеб у руках святарскіх, Ты прымі наш добры Ойча, каб ён стаў Хрыстовым целам, як народ пакорна просіць. Полная величия Царства, Збаўча ахвяра майго Хрыста, Табе, што зямля дала, неба маё становіцца. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Спрадвечны Божа, прымі нашы ахвярныя дары і перамяні іх у сакрамант збаўлення. Няхай як у ноч запаліць у нашых сэрцах любоў да Панны Марыі, Маці Касцёла, каб мы разам з ёю маглі больш удзельнічаць у справе адкуплення. Праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім да Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны і вечны Божа. Ты захаваў Найсвяцейшую Панну Марыю ад заганы першароднага граху і напоўніў яе ласкаю, каб учыніць яе годнаю маці для Твайго Сына, пачаткам і вобразам Касцёла Яго беззаконнай Абраніцы, якая сяе незвычайным хараством. Марыя, найчысцейшая Панна, дала свету Сына нявіннае ягнё, якое знішчыла нашы грахі. Выбраная сярод іншых, яна выпрошвае ласку для Твайго народа і з'яўляецца для яго ўзорам сапраўднай святасці. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе. Крыніца усялякай святасці. Нам просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас Целам і Крывёй нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця хвале. Успамінаючы смерць і ўзваршэнне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з Папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Молімся. нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою. Чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Бо Тваё ўладарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адары яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, які бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёны, хто пакліканы на вячэру Ягоную. Я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста няхай захавае на жыццё вечнае. Усемагутны Божа, мы прынялі задатак адкуплення і жыцця вечнага. Пакорна Цябе просім, учыні, каб з дапамогай Найсвяцейшай Панны Марыі Твой Касцёл абвяшчаў Евангелле ўсім народам і напаўняў свет дарамі Духа Святога. Праз Хрыста Пана нашага. Дарагія, прысядзьце на хвіліначку, каб заўтра дазволіў мне сказаць два словы адносна заўтрашняга нашага святкавання. І такая яшчэ просьба невялічкая, сёння там хтосьці прыйшоў, жанчыны пазамяталі там вакол, але гэты бок яшчэ застаўся незамецены. Там буквально 15 хвілін, калі дзве асобы застануцца, то за 15-20 хвілін можна справіцца, там, калі хто можа, то прасіў бы пасля працэсіі застацца. Заўтра яшчэ таксама адносна вось прыходу ў касцёл, да, ксёндз Артур яшчэ раскажа, што за чым як. Але майце на ўвазе, што першыя дзве лаўкі з аднаго і другога боку будуць занятыя. Вось, там для дзяцей, а з гэтага боку будуць занятыя ну, для гасцей. Таму магчыма, што нешта застанецца, ну, але трэба прадбачыць тое, каб, ну, узяць з сабой якісь там, можа, хто не памесціцца, якісь табурэткі ці што-небудзь, да, ну, таму што спадзяёмся, што госці будуць, калі пагода нам дапіша, таму што Маці Божая так нас трошкі пужае, вось, але, напэўна, адорве выпрошвае для нас ласкі шматлікія. Перадаю слова ксяндзу місіянеру. Браты і сёстры ў Хрысце, заўтра, ну, акрамя таго, што велічная ўрачыстасць, юбілей вашай парафіі, ну, таксама гэта апошні дзень нашых святых місій, гэта дзень завяршэння святых місій. Ён вельмі вымоўны, таму што ён звязаны з важным абрадам асвячэння місійнага крыжа, які ўзведзены тут, каля вашага касцёла. Вось, гэты місійны крыж, ну, гэта не проста рэлігійная дэкарацыя. Гэта асаблівая памятка, гэта напамін нам аб тым, што адбылося, аб тое, што мы будзем абяцаць Богу на заканчэнне святых місій, пра нашу веру. Такая прыгожая традыцыя, магчыма, пры другіх касцёлах вы таксама бачылі. У нас у Вішнева заўсёды, уваходзячы на тэрыторыю касцёла, стары місійны крыж, які там з 1928 года цалавалі. Это такі момант ушанавання, каб мы разумелі, што місійны крыж — это такая парафіяльная рэліквія. Заўтра да гэтага абраду асвячэння місійнага крыжа памятаць, трэба несці камяні. І такія вялікія, там шукаеце ўжо па магчымасці, каб кожны гэты камень прынёс. Там уже дзе яго с утра под плотом положите, ну, подпишет, там, каб уже позднее в костел их не носите, не? Тут завтра, я надеюсь, не будет яблоку упасть, если ваши камяні тут будут стоять. Нет. Там, где под плотом, составляете. И на самое заканчэнне будзе момант, я объявлю, калі мы идем ушанаваць крыж, тады мы кладем свой камень, сімвал гэтай цяжасці жыцця без Бога, які мы застаўляем. Аддаём усе гэтыя праблемы, цяжары Хрысту, хочам нанова быць з Хрыстом. Таму гэты абрад будзе такім, што я кладу камень і на знак маёй любові буду з пашанай цалаваць місійны крыж. Таксама заўтра на заканчэнне, менавіта пасля імшы на асвячэнне крыжа, нам патрэбны будзе таксама крыж наш асабісты, ці ваш такі хатні, ці, магчыма, хтосьці купіць новы, як памятку, які будзе ў яго хаце, памятка святых місій. Падчас абраду будзе благаслаўленне гэтых крыжоў, вось, і з гэтым знакам крыжа мы будзем пад місійным крыжом заўтра вызнаваць нашу святую каталіцкую веру. Браты і сёстры, заўтра мы прыходзім у касцёл па магчымасці за гадзіну да святой Эўхарыстыі, менавіта ў 11:00. У 11:00 тут адбудзецца такая вось адарацыя праслаўлення. Мы з вами на гэтым тыдні мелі вельмі шмат розных набажэнстваў, вельмі шмат всяго так, не так. Боюсь, как у вас передозировки не было, да? Вось, я маю надеюсь, что это все заходит хорошо у вас, да? Что это спрыяе некаму такому аднаўленню духу, пабожнасці, не гледзячы на стомленасць. Таму заўтра мы не будзем стамляць сябе нейкімі тэкстамі, нейкімі літаніямі, актамі, мы дастаткова зрабілі. Будзе момант выстаўлення Найсвяцейшай Эўхарыстыі. І гэта будзе такая вот сімвалічная наша парафіяльная святая гадзіна. Так, як прасіў Езус Хрыстус, каб проста быць. Я на гэтую такую святую гадзіну праслаўлення прашу вас дома сёння зрабіць вельмі важную справу. Таму што святыя місіі — гэта заўсёды такі момант, калі чалавек рэанімуе сваю веру, аднаўляе і пазней ужо пасля місіі ідзе ў новы крок свайго жыцця духоўнага, але з канкрэтнымі пастановамі. Таму сёння падрыхтуйце на лісціках, напішыце важныя пастановы, якія б вы хацелі распачаць ад гэтай святой місіі, каб аднавіць сваё сужанскае жыццё, сваё бацькоўства, сваё малітоўнае жыццё, свае адносіны з роднымі, блізкімі, з калегамі, там, дзе ў вас найбольшыя праблемы, эпіцэнтры, вось гэты ачагі зла, праблемаў, цярпення. Вось падумайце, калі ласка, напішыце гэтыя пастановы, а пад кожнай пастановай напішыце таксама магчымыя варыянты, як будзеце гэта рабіць. Вы памятаеце, без канкрэтыкі няма нічога. Все это пустословие. Калі я сабе не даю конкретно, вось, буду больше молиться. И о чем это? Нет, это значит, что утром я встаю, молюсь хотя бы 5 минут. Что вечером я помолюсь хотя бы, например, десяток ружанцев. Что я, например, буду какие-то день ходить там, я езжу в молодежный костел, зайду на адорацию. Это конкретно. Это я могу в конце тыдня, в конце месяца проверить. А калі что-то не могу проверить, это просто слова. Эта пастанова не исполнится, я не верю в это. Таму прапішыце канкрэтныя крокі. Што вы асабіста зможаце зрабіць, каб гэтыя вашы пастановы выканаць? Традыцыйна на святых місій місіянеры заставляюць такія агульныя пастановы для ўсёй парафіі. Я лічу, што гэта неправильно. Потому что навязывать вам то, что вы павінны будете рабіць, ну, гэта неправильно. У вас ёсць уже запаведзі, ўсё вы это разумееце, што трэба рабіць. Але Бог кожнага крануў па-рознаму падчас гэтых святых місій. Таму па-рознаму будете адчуваць гэтыя сферы, дзе па-сапраўднаму у вас ёсць нейкая пустата альбо гніллё. І што трэба выпраўляць, каб быць бліжэй любячага Хрыста, яго маці Марыі. Таму састаўце гэтыя пастановы самі, крокі, каб іх выканаць. І падчас гэтай гадзіны, святой гадзіны праслаўлення Хрыста, вось чытайце гэтыя пастановы, абяцайце Богу. І на каленях перад Найсвяцейшым Сакраментам разважайце, што зраблю я, каб быць лепшым, каб гэтыя місіі не былі гістарычнай датай, а былі стартам, трамплінам, які дапаможа нам падпрыгнуць і дакрануцца неба. Умілаваныя, зараз будзе наступны парадак. Пасля агульнага благаслаўлення будзе кароткі спеў на заканчэнне святой імшы. Адразу пасля яго мы выходзім на вуліцу і рыхтуемся да марыйнай працэсіі, а менавіта перад ганкам касцёла. Я прашу ўжо тады падрыхтаваць крыж, за ім фарытрон Маці Божай Будслаўскай. Вось, падрыхтуйце таксама ружанцы, каб мы маглі таксама вось падчас гэтай малітвы разам маліцца. І яшчэ папрашу падысці да мяне пазней, вот пасля імшы, пяць асоб, якія б хацелі бы весці ружанец падчас працэсіі. Гэта значыць, пасля таямніцы ад «Ойча наш» да «О Марыя» проста весці гэты ружанец. Думаю, тут страшнага нічога, правда? Колы ружанцоў у вас, напэўна, ёсць, таму пяць асоб, якія прыйдуць, скажуць: «Я першую, другую, трэцюю, чацвёртую, пятую таямніцу», якія памоляцца, анімуючы падчас гэтай працэсіі, таксама падыдзіце. Святары перапрануцца, выйдуць на ганак, і там мы распачнём наша марыйнае набажэнства вакол нашага касцёла. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам тваім. Айце.